Ты куды збіраешься? Я ж казаў, што вечарам мы едзем да маіх бацькоў. Чаму ты нешта запланавала, не спытаўшы ў мяне? Антон, я папярэджвала пра гэтую сустрэчу яшчэ ў аўторак. Мне не трэба запытваць дазволу, каб спланаваць свой працоўны час. Ты паводзіш сябе як капрызнае дзіця. Я ўзяў за цябе адказнасць, а ты робіш, што хочаш, нават не параіўшыся. Мне ж шкада, што ты злуешся, але ты ўзяў гэту адказнасць сам. Я не прасіла цябе кіраваць маім раскладам. Ого, як мы загаварылі. Ды ты без мяне 3 дзён не пражывеш. Загнешся са сваімі праектамі. Я цябе ратую ад праблем, а ты няўдзячная. Я раней верыла, што ты ратуеш, але цяпер я бачу, што пад выглядам ратавання ты проста не даеш мне зрабіць ні кроку самастойна.